Ну, добрый вечер усім. Будем потихоньку пачынаць. Так, зараз. Можа, тут яшчэ паступова будуць падключацца людзі, але зноў вярнуся да такой кароткай уводнай прамовы, што сёння мы з вами працягваем курс лекцый, вандровак па важных сталіцах Еўропы, дзе мы можам убачыць і адчуць беларускую прысутнасць. І гэта ўжо трэцяя лекцыя з дадзенага цыклу, калі мы з вамі раней блукалі па вуліцах Парыжа і Стокгольма, то сёння ўвечары я прапаную вам перайсціся па вуліцах былой імперскай сталіцы, якая зараз набыла такі ўжо статус звычайнага такого горада невялікай, сталіцы, праўда, але ўжо невялікай цэнтральнаеўрапейскай дзяржавы, і мова пойдзе пра Вену. Зараз я паспрабую туды падключыць у нас прэзентацыю. Так. Спадзяюся, што нам для вас бачная. Так, адзінае, што, конечно, туды я сам сябе не бачу. Так, ну, можа, будзем так все-таки працаваць у такім рэжыме. Такім чынам, мова пойдзе пра Вену, горад, які я шчыра люблю, які мне дуже падабаецца. У лепшыя часы, калі была больш магчымасцей вандраваць, то я неяк звычайна 2-3 разы на год туды выбіраўся. Зноў жа, цудоўны варыянт — это наведванне венскай оперы, паколькі гэта адзін з лепшых оперных тэатраў свету. Але калі ведаць магчымасці, хады і гэту далей, то можна, в прынцыпе, за невялікую суму туды патрапіць. Але мова ідзе пра такі ярус стаячых месцаў. Раней білеты туды агулам прадаваліся за 3 еўра. Гады 2 назад гэты кошт падвысілі да 10 еўра, але тым не менш, як бы за 10 еўра можна патрапіць, паглядзець з найлепшай акустыкай, найлепшых оперных выканаўцаў. Ну, а калі яшчэ быць вельмі шустрым і ведаць механізмы, то, в прынцыпе, это можна зрабіць яшчэ вельмі комфортна, то есть можна сесціся і сабтытрамі ўсё паглядзець. Ну, вось, калі ўжо быў апошні раз у кастрычніку у венскай оперы, то там на стаячых месцах просто ставілі такія стулы звычайныя, паколькі антыковідныя мерапрыемствы, і гэта, конечно, за 10 еўра просто неверагодныя умовы, якія прапануюцца. Вось. Ну, але я сёння буду размаўляць не пра оперу, а пра гісторыю дачыненняў нашай краіны, нашай культуры з аўстрыйскай гісторыі, і таксама азначу вось некаторыя прынцыповыя мясціны на актуальнай музейнай прасторы Вены, якія абавязкова варта наведаць кожнаму беларусу. Вось такі у нас план. І, конечно, трэба пачынаць з таго, што гэты горад, які зараз, ну, хоць і 2-мільённы там па насельніцтву, але ўсё ж такі мае досыць сціплы статус. Раней, конечно, меў іншае значэнне, паколькі доўгі час это была сталіца Габсбургаў, важнай дынастыі, якая стагоддзямі кіравала не толькі Аўстрыяй, але была і імператарамі свяшчэннай рымскай імперыі. Больш за тое, Габсбургі дынастычна пашыраліся, і калі
Дынастыя Габсбургаў, у прынцыпе, стала кіраваць і ў Іспаніі, то фактычна можна сказаць, што пад гэтай дынастыяй знаходзілася ледзьве не палова свету. То есть можам згадаць яшчэ тыя часы, калі ўжо напрыканцы 19 пачатку 20 стагоддзя Вена была такой, скажем, інтэлектуальна-культурнай сталіцай свету, бо менавіта тут расквітнеў стыль мадэрну у сваёй такой аўстрыйскай варыяцыі. Больш за тое, гэта была такая сталіца, дзе скрыжоўваліся шляхі многіх эмігрантаў, вандроўнікаў, інтэлектуалаў, прадстаўнікоў багемы. У мясцовых кавярнях збіраліся выбітныя дзеячы мастацтва і навукі, палітыкі, і гэта ўсё ператварала такую Вену у варыяцыю кіпучага катла, які ўрэшце выбухнуў у часы Першай сусветнай вайны і прынёс страшэнныя разбурэнні ўсёй Еўропе. Ну, можам згадаць, што нават такі-нибудь 1912 годзе у Вене апроч мясцовых дзеячоў кшталту Зігмунда Фрейда альбо мастака Густава Клімта знаходзіліся многія эмігранты, у тым ліку тут жыў у беднаце і галечы Адольф Гітлер, якога не прынялі ў мясцовую мастацкую акадэмію, але разам з тым у Вену прыехалі і бальшавікі, якія ўцяклі з Расіі. Чакайце секунду. Вибачаюсь. У тым ліку Ленін і Сталін. Ну, ёсць такая вядомая легенда про тое, што у свой час і Гітлер, і Сталін вельмі любілі гуляць па парку Шонбрун каля імперскай рэзідэнцыі Габсбургаў, і часам яны маглі там можна сустракацца, так? То есть вось тыя людзі, якія ў свой час у сярэдзіне 20 стагоддзя вырашалі лёсы сусвету, вось яны тады у такім бедным становішчы блукалі па венскіх вулачках. Але гэты час мінуў, імперія развалілася пасля Першай сусветнай вайны, ну і ўжо мы маем Вену як сталіцу Аўстрыі. Ну і трэба сказаць, што безумоўна гісторыя, культура гэта горада звязана з дынастыяй Габсбургаў, якія ў часы сярэднявечча сталі кіраваць Аўстрыяй. Ну, хаця перад імі была яшчэ папярэдняя дынастыя Бабенбергаў. Ось, але тым не менш, конечно, у масавай свядомасці Вена і Габсбургі сліліся разам, і гэта адчуваецца як і па гарадской прасторы, дзе ў цэнтры Вены пануе ў першую чаргу зімняя імператарская рэзідэнцыя Хофбург. Ну, власна, на гэтым садзе вы якраз і бачыце, так, там зараз знаходзіцца і многія музеі, і іншыя інстытуцыі кшталту Аўстрыйскай нацыянальнай бібліятэкі альбо штаб-кватэры АБСЕ альбо рэзідэнцыі аўстрыйскага прэм'ер-міністра. Так, усё гэта памяшчаецца разам зараз у адным гэтым велізарным комплексе, які стагоддзямі выбудоўвалі Габсбургі. Ну і, безумоўна, эта дынастыя шмат у чым спрычынілася да афармлення гарадскога ландшафту Вены праз будаўніцтва касцёлаў, праз будаўніцтва палацаў, праз разбудову горада.
і праз набыццё культурных каштоўнасцей, паколькі зноў жа, калі Габсбургі валодалі велізарнымі тэрыторыямі, то самыя важныя каштоўныя рэчы яны звозілі ў сваю асноўную рэзідэнцыю. І дзякуючы гэтаму Венскі музей, безумоўна, лічыцца аднымі з лепшых у Еўропе і валодаюць немавернымі скарбамі. І гэта, конечно, вылучае Вену, паколькі зараз гэта адзін з такіх цэнтраў турызму для Еўропы, і асабліва калі мова ідзе пра культурны турызм, калі людзі едуць сюды наведваць музеі ці зноў жа наведваць оперу, канцэрты, так. То есть безумоўна, што шмат у чым да гэтай славы Вены спрычыніліся Габсбургі. Вот. Ну, але зноў жа памятаем пра распад імперыі. Аўстрыя стала рэспублікай, і, скажем, для новай дзяржавы дачыненні з былой кіруючай дынастыі склаліся складана, паколькі маёмасць Габсбургаў была канфіскавана Аўстрыйскай рэспублікай. Доўгі час ім забаранялі нават уязджаць у Аўстрыю, хаця ўжо пазней, напрыклад, адзін з прадстаўнікоў гэтай дынастыі, Отто фон Габсбург, стаў адным з такіх важных палітычных постацей ужо ў Еўрасаюзе. Вот. І таксама я хацеў бы вам параіць пашукаць некалькі кніг, якія напісалі два аўтары: Андрэй Шарый і Яраслаў Шымаў. Іх некалькі кніг, вось, напрыклад, тут прыведзена вокладка кнігі «Аўстра-Венгрыя. Лёс імперыі». Вось Яраслаў Шымаў — гэта па паходжанню беларускі аўтар, але ён ужо доўгі час жыве ў Празе і працуе у расійскай службе радыё Свабода. Так. Вось. Бацька яго рэктар нархозу ў Беларусі, брат адзін з вядомых русацэнтрыстаў. Вось, але як бы з такімі роднаснымі сувязямі. Гэта вельмі такі цікавы аўтар, і рэкамендую яго тэксты і на радыё Свабода. І, конечно, рэкамендую тое, што ён пісаў пра Аўстра-Венгерскую імперыю, пра Габсбургаў. Гэта адны з лепшых тэкстаў, якія даступны на рускай мове. І калі ўжо мова зайшла пра кнігі, то яшчэ одну кнігу беларускага гісторыка я хацеў тут парэкамендаваць. Гэта этнаграфічнае даследаванне Алексея Мартынюка. Ну, власна, вот я яшчэ так узяў пагартаць эту кнігу перад сённяшняй лекцыяй. І называецца яна «Да Герберштейна». Мова ідзе пра аўстрыйскага дыпламата і падарожніка Сігізмунда Герберштейна, які ў свой час пакінуў падарожныя нататкі на шляху ў Масковію, у тым ліку па нашых тэрыторыях ён таксама перамяшчаўся і іх апісваў. Вось. І у Алексея Мартынюка мова ідзе пра часы дынастыі Бабінгбергаў, то бок это ранняе сярэднявечча. Напрыклад, але у першую чаргу ён паказвае такі ўсходні вектар у кіраванні Бабінгбергаў і першых Габсбургаў, менавіта дачыненні з так званымі рускімі княствамі. І, конечно, важнымі былі ў першую чаргу дачыненні з такім магутным галіца-валынскім княствам.
у свой час гэта княства было ўключанае у дынастычную барацьбу за спадчыну Бабенбергаў. Адзін з князёў Роман Данілович быў жанаты на князёўне Гертрудзе, якая прэтэндавала на тое, каб, скажем так, стаць легітымнай пераемніцай гэтай спадчыны аўстрыйскага герцагства. Вось, ну а памятаем, што галіцка-валынскія князі яны свае тэрытарыяльныя амбіцыі сягалі і да Наваградка, так, то есть ты, скажем так, ад Вены да Наваградка праз галіцка-валынскіх князёў такі шлі таксама, можна сказаць, палітычныя сувязі. Вось, і таксама цікава, што у Мартынюка, апроч усяго, згадваецца яшчэ і пра паходжанне назвы Беларусь. Зноў жа, на мінулай лекцыі з вами размаўлялі пра тое, што ў сярэднявеччы Альба-Росія знаходзілася крыху на іншых пазіцыях, чым актуальна. То есть калі мова ідзе пра 13, 14, 15 стагоддзе, калі вводзіцца ва ўжытак першыя лацінскамоўныя і нямецкамоўныя назвы гэтай тэрыторыі, то геаграфічная лакацыя насамрэч была у іншым месцы. Гэта пераважна паўночна-заходнія землі сучаснай Расіі, то есть тое, што, скажем так, на захад ад Новгорада, у раёне Пскова. Вось, і якраз Мартынюк паказвае, што гэтая назва была лакалізавана там у выніку ўдзелу аўстрыйскіх рыцараў у так званых рэйсах, паходах рыцараў Тевтонскага ордэна з такімі заваёўніцкімі мэтамі на тэрыторыі Літвы, якую яны лічылі паганскай дзяржавай. Ну і гэтыя паходы у тым ліку сягалі і рускіх земляў, таму што зноў жа для тэўтонцаў праваслаўныя былі схізматыкамі, якіх таксама трэба было перавесці ў сапраўдную веру. Вось, і з гэтых паходаў якраз і замацавалася за гэтымі землямі назва Альба-Русія, так, і вось пайшла у пашырэнне па заходняй Еўропе. Ну, але мы ведаем, што сама гэта назва перамяшчалася і па выніку ўжо ў 19 стагоддзі недзе ко другой палове стала больш-менш супадаць сучаснай тэрыторыі Беларусі. Ну, але зноў жа, это досыць такая звычайная назва, калі нейкія геаграфічныя тапонімы з цягам часу перамяшчаюцца і аказваецца ў іншай лакацыі. То есть беларускі выпадак у дадзеным выпадку зусім не з'яўляецца унікальным. Ну, але кніга вельмі цікавая, так грунтоўна напісаная, і магу азначыць, што яна у свой час атрымала прэмію міжнароднага кангрэса даследчыкаў Беларусі за лепшую гістарычную манаграфію 2019 года. Вось. Ну і зноў жа мы бачым, што вось такімі першымі медыятарамі паміж нашымі землямі і землямі Аўстрыі у раннім сярэднявеччы было галіцка-валынскае княства, але фактычна ўжо сталыя кантакты датычаць 15 стагоддзя і звязаны ўжо з усталяваннем
дынастыі Ягелонаў у Польшы, Вялікім княстве літоўскім. Вось і таксама з уключэннем егелонаў у барацьбу за чэшскі і угорскі престолы, то есть сын Казіміра Ягелончыка Владислав як бы быў абраны каралём Чэхіі. Ну і бачым, што як бы вот фактычна на доўгія часы, вот стагоддзі бачым цесныя сувязі палітычныя, матрыманіяльныя у выглядзе шлюбаў, іншых кантактаў, ну і таксама культурныя. Вось і першым такім важным матрыманіяльным контактам можна назваць шлюб паміж уласна каралём Казімірам Ягелончыкам і Елізаветай, дачкой аўстрыйскага арцгерцага Альбрэхта, то есть які быў пазней стаў імператарам свяшчэннай рымскай імперыі. Ну і гэты шлюб быў досыць удалым. Калі не памыляюся, то Эльжбета ці Елізавета нарадзіла 9 дзяцей, 4 з іх сталі пазней каралямі. Ну, уласна, таму яна і атрымала такое прозвішча матка каралёў. Вось таксама адзін з яе сыноў не стаў каралём, але стаў святым. Гэта вядомы святы Казімір, які лічыцца патронам Літвы і Беларусі. Вот. Ну і пра што яшчэ было шмат дачок, якія таксама паўходзілі за розных монархаў Еўропы, то есть вось дзякуючы ёй такой пладавітасці было сталявана вельмі шмат дынастычных сувязяў у цэнтральна-ўсходняй Еўропе. То есть, ну, але зноў жа дзіўна, што адна з кніг, якія прысвечаны ёй у такой ужо больш папулярнай стылістыцы, чамусьці атрымала назву Брыдка Крулёва, брыдкая каралева. Незразумела, чаму для мяне так эту кніжку у этой кнізе такія назвалі. Я думаю, што лепш яе называць ужо такім традыцыйным прозвішчам маці каралёў. Так, але бачым, што фактычна усталёўваюцца першыя такія дынастычныя сувязі, і ўжо надалей кароль Жыгімонт Аўгуст, фактычна на якім скончваецца дынастыя Ягелонаў, ён 3 разы быў жанаты, і 2 жонкі яго былі менавіта з роду Габсбургаў. Вось злева ўнізе бачым першую жонку, зноў яе звалі Елізавета. Ну, на жаль, сямейнае жыццё ў іх не склалася. Каралева хварэла на эпілепсію і хутка памёрла. Вось і пасля гэтага Жыгімонт пабраўся другі раз шлюбам ужо на добра вядомай нам Барбары Радзівіл. Так, зноў памятаем, што і гэты шлюб атрымаўся няўдалым, паколькі Барбара неўзабаве памёрла. Вось і Жыгімонт узяў 3-й шлюб на яшчэ адной прадстаўніцы дому Габсбургаў, Кацярыне, якая была малодшай сястрой першай жонкі Елізаветы. І там
зноў не склалася, паўстаў паміж імі такі сур'ёзны канфлікт, і па выніку Кацярына нават пакінула свайго мужа, вярнулася назад у Аўстрыю. Вот. А вынікам гэта стала тое, што Жыгімонт Аўгуст памёр бяздзетным, так, ну і мы памятаем, што гэта прывяло да доўгай такой эпохі выбраных каралёў у Рэчы Паспалітай. Зноў жа, крыху пра гэтыя падзеі мы з вамі ўжо згадвалі мінулай лекцыі, калі мова ішла пра тое, як даспех Жыгімонта Аўгуста апынуўся ў стакгольмскай каралеўскай збраёўні. Ну, а тут вы яшчэ бачыце яшчэ адзін з даспехаў Жыгімонта Аўгуста, яго маладога ўзросту, які зусім нядаўна апынуўся ў прыцэле медыі, паколькі быў урачыста перададзены з Будапешта ў Польшу, дакладней у Вавельскі замак у Кракаве, паколькі вот калі дзялілі аўстрыйскую спадчыну пасля першай сусветнай вайны, чамусь гэты даспех памылкова палічылі мадзярскім, перадалі яго ў Будапешт. Ну, але калі гісторыкі змаглі дакладна ідэнтыфікаваць, што гэта насамрэч даспех Жыгімонта Аўгуста, ну, бачым, што ён такой даспех для падлетка, так, то есть это не дарослы даспех па прапорцыях, то яго урачыста перадалі у Польшу. То есть, конечно, это прыклад такі рыцарскага стаўлення да спадчыны, і вот беларусам бы хацелася, каб іншыя краіны яго маглі пераняць і штосьці нам вярнуць, але на гэта спадзявацца мала спадзеваў. Вось, і зноў жа у некаторай ступені сляды вось гэтых сувязяў дагэтуль можна убачыць, паколькі першая жонка Жыгімонта Аўгуста, Лізавета, была пахавана у Віленскім кафедральным саборы у крыпце пад галоўным алтаром. Ну, дарэчы, як і другая жонка, Барбара Радзівіл. Ужо пазней, у 1930-е гады, гэта крыпта была знойдзеная, тады гісторыкі і мастакі правялі даследаванне. Ну, тады, напрыклад, Ян Булгак зрабіў фотаздымкі з гэтай крыпты. Вось, уласна, злева версія, вы бачыце адзін з гэтых здымкаў, зробленых у 1931 годзе, а Фердынанд Рушіс тады рабіў замалёўкі падчас даследаванняў. Вось, то бок, Елізавета Габсбург, жонка Жыгімонта Аўгуста, яна насамрэч як бы пахавана ў Вільні, і зараз вот можна у кафедральным саборы Вільні замовіць экскурсію, спусціцца ў крыпту і ўбачыць там яе пахаванне. Ну, матрыманіяльныя сувязі шлі ў абодвух накірунках. Так, я казаў пра тое, што ягелоны бралі у жонкі прадстаўнікоў дому Габсбургаў, але і у зваротным баку шлі працэсы. Так, імператар Фердынанд, ну, конечно, у дадзеным выпадку ён яшчэ у ранзе дафіна, як бы маладога князя, быў ажэнены з Ганнай Ягелонкай, дачкой караля Владзіслава Ягелончыка, то есть унучкай Казіміра Ягелончыка, караля Польшчы і вялікага князя Літоўскага. Вось, бачыце адну з такіх гістарычных карцін, створаных ужо на пачатку 19 стагоддзя, якая ілюструе вось эту важную падзею.
І таксама мы бачым іншы вынік вось гэтых дынастычных сувязей, што калі у Рэчы Паспалітай пачынаецца перыяд бескаралеўя, то бок выбараў каралёў, то прадстаўнікі роду Габсбургаў тады пачынаюць актыўна ўключацца, таму што зноў жа яны пакрыўленыя загілонамі, так, то есть маюць роднасныя сувязі і маюць усе неабходныя правы, каб прэтэндаваць на каралеўскі трон у Рэчы Паспалітай. І у такіх двух важных выбарах спачатку Эрнест, а потым Фердынанд Габсбургі прымаюць удзел. Але разумеем, як тады адбывалася элекцыя каралёў, то бок розныя палітычныя лагеры збіралі сілы, і па сутнасці той, хто стане каралём, шмат у чым вырашалася сілай, так, хто зможа больш сабраць войскаў, і часам проста гэта пытанне вырашалася ў бітвах, незважаючы на рэальныя дынастычныя правы. І што цікава, Радзівілаў падтрымліваў Габсбургаў у гэтых прэтэнзіях на каралеўскі трон падтрымлівалі Радзівілы, літоўская магнатэрыя агулам, але все-таки пры ўсёй магутнасці гэтага роду, конечно, скласці такую рэальную канкурэнцыю польскім магнатам і шляхце было складана, і вось склалася, што на гэтых выбарах перамагалі па выніку ўсё ж такі апаненты Габсбургаў, то есть ніколі яны не здолелі ўзайсці на гэты трон. Ну, але зноў жа памятаем, што яны маюць абгрунтаваныя правы. Ну і на маю думку, калі раптам все ж таки мы дойдзем да ідэі магчымасці адраджэння Вялікага княства літоўскага, то найлепшымі кандыдатамі, на маю такую крыху юрыдычную думку, будуць менавіта Габсбургі, паколькі фактычна яны маюць на гэта усе дынастычныя правы, і гэта дынастыя захавалася як бы у найлепшым выглядзе, хаця, конечно, ўжо без актуальных рэгалій. І таму для монархістаў, для тых, хто марыць пра аднаўленне на нашых землях такой дынастычнай улады, то мне падаецца, што Габсбургі былі б найлепшым варыянтам. Так, ну а зноў жа мы пераходзім тады да такой цеснай сувязі Габсбургаў і Радзівілаў. Зноў жа у свой час кароль Жыгімонт Аўгуст накіроўвае Мікалая Радзівіла Чорнага ў Вену, каб той вырашаў пытанне наконт пасагу, якія дасталіся з Вены. Вот. І у Вене ўжо тады імператар Фердынанд прыняў Мікалая Радзівіла Чорнага у такое ганаровае званне князёў свяшчэннай рымскай імперыі. То есть пазней гэты статус быў падмасаваны таксама адпаведнай граматай, то есть з гэтага часу, в прынцыпе, Радзівілы сталі князямі. Ну і наколькі важнае значэнне гэтаму прыдавалі самі Радзівілы, мы можам зразумець таксама
І вось з гэтага культурнага артэфакту, які мы бачым злева зараз на слайдзе, гэта габелен, які быў вытканы на нясвіжскай габеленнай мануфактуры. Ну, на жаль, вельмі мала прадукцыі яе захавалася. Вось, але ёсць вось гэты габелен з серыі пра гісторыю роду радзівілаў, дзе ўласна якраз і алюстравана сцэна, як бы скажам, надаванне Мікалаю Радзівілу Чорнаму тытула князя свяшчэннай рымскай імперыі. Гэты габелен зараз экспануецца у нацыянальным музеі ў Варшаве, то есть яго можна убачыць на свае вочы. А вось тут якраз печатка, якая пацвярджае гэты княжскі грамата прывілей, якая пацвярджае гэты княжскі статус з печаткай імператора свяшчэннай рымскай імперыі. Ну, яе дэманстравалі на часовай выставе пра род Радзівілаў, якая адбывалася у Літве пару гадоў таму. Вось, і яшчэ адным такім важным сведчаннем гэтых сувязей з'яўляецца тое, што у Вене захоўваюцца даспехі роду Радзівілаў, Мікалая Радзівіла Чорнага, Мікалая Радзівіла Сіроткі, Мікалая Радзівіла Рудога. Усе яны захоўваюцца ў збраёўні Габсбургаў, якая зараз, ну, па нейкіх такіх дзіўных схемах стала часткай музея культур свету, то бок у арыгінале па-нямецку это Weltmuseum. Гэта зноў жа Хофбург, этот зімовы палац у цэнтры Вены, там такое крыло, якое называется Нойбург, як бы оно выходзіць, што ўжо на Хейденплац, і там у гэтым музеі культур свету вось уласна можна на свае вочы убачыць гэты даспехі Радзівілаў. І, конечно, тут у першую чаргу вылучаецца вось гэты паўдаспех злева. Ну, мы бачым, наколькі філігранная праца, так, майстэрская. І калі у вас добрая памяць, то, напэўна, маглі згадаць, што у чымсьці гэты даспех нагадвае конны даспех караля Жігмонта Аўгуста, які зараз знаходзіцца ў стакгольмскай каралеўскай збраёўні, і які быў выраблены нюрнбергскім майстрам Консам Лохнерам. Так, і вось сапраўды Радзівіл Чорны таксама замовіў даспех у гэтага майстра. Гэта быў такі велізарны камплект. Ну, у Вене зараз выстаўляецца вось гэты паўдаспех, які Радзівілы самі пазней прадалі у калекцыю аднаму тірольскаму марграфу, які вырашыў стварыць у сваім замку такую найлепшую калекцыю даспехаў свету. Але пазней эта калекцыя перайшла ўжо да Габсбургаў, і такім чынам зараз гэта адзін з самых прыгожых даспехаў менавіта у збраёўні Габсбургаў у Вене. Так, ну, сапраўды, як бы па філіграннасці працы гэта такое элітнае ўзбраенне. Вось, скажу тут зараз яшчэ только одну такую ремарку, што камплект быў большым, і іншыя часткі гэта камплекту напаткаў крыху іншы лёс. Яны засталіся у нясвіжы, і думаю, просто тут такое цьмяная гісторыя, што яны па выніку былі
разрабаваны расійскімі войскамі пасля вайны 1812 года. Тады, паколькі апошні ардынат Дамінік Радзівіл падтрымаў Напалеона, у якасці такого пакарання расійскія войскі занялі Нясвіж і разрабавалі Скарбец Радзівілаў. І хаця большая частка вот таго, што было знойдзена па выніку, была перададзена ў Эрмітаж, але вось гэтыя даспехі чамусьці ўсплылі значна пазней, ужо ў 1870-е гады на аўкцыёне ў Парыжы, і прадаваў іх нейкі расійскі арыстакрат. Ну, як да яго патрапілі гэты даспехі, я думаю, што хутчэй за ўсё якраз праз гэта рабаўніцтва. І тады на гэтым аўкцыёне такі ж шлем-салат набыў французскі імператар Напалеон III, і такім чынам ён зараз патрапіў у калекцыю музея арміі ў Парыжы, а яшчэ некалькі частак комплекта выкупілі ўжо амерыканцы, і зараз яны дэманструюцца ў нью-йоркскім метраполітэн-музеі. Ну вось сапраўды такая цікавая і трагічная гісторыя, звязаная з гэтым даспехам, што ён па выніку быў падзелены на некалькі частак, але вось, конечно, самая важнейшая частка, вось гэты паўдаспех, ён дэманструецца ў Вене, і калі вы туды патрапіце, то пастарайцеся зазірнуць, таму што там можна ўбачыць, у тым ліку і рэчы, якія належаць Стэфану Баторыяму, каралю і вялікаму князю, які апошнія гады свайго жыцця правёў у Гародні, там па выніку і памёр. Ну вось бачым, што яго даспех і вось такое сядло, яны, конечно, маюць такія многія арыентальныя рысы, паколькі ён паходзіў з Трансільваніі, такой кантактнай зоны фактычна з Асманскай імперыяй, і вось гэта, конечно, адчувальнае ўжо па даспеху і па сядлу. Зноў жа згадаем, што гэтыя сувязі працягваліся і надалей, у тым ліку, што кароль Жыгімонт Ваза, мы памятаем, што маці Кацярына Ягелонка у вязніцы яго выхавала ў такім адданым каталіцкім духу, і ён таксама быў ультракаталіком, і ў гэтым яго інтарэсы фактычна садутыкаліся з Габсбургамі, якія былі лідарамі каталіцкай партыі падчас такіх войнаў паміж католікамі і пратэстантамі ў тагачаснай Еўропе, і таму дзве яго жонкі паходзілі таксама з роду Габсбургаў. Ну і, напрыклад, напэўна, гэтымі сувязямі можна патлумачыць, што ў калекцыю музея гісторыі мастацтваў у Вене патрапіла вось гэта такое дэкараванае ружо, якое прыпісваецца па сваім паходжанні менавіта як уласнасць караля Жыгімонта Вазы. Наступная вельмі важная падзея, якая злучыла вось нашай гісторыі, гэта бітва пад Венай, якая стала вынікам зноў жа такога альянсу каталіцкіх манархаў, у дадзеным выпадку караля Яна Сабескага і аўстрыйскага імператара Леапольда,
якія вымушаныя былі супрацьстаяць агрэсіі, набіраючай моц Асманскай імперыі, якая ў той час пашырала свае тэрыторыі у Еўропе, заваявала Балканы. Асманскія войскі захапілі Буду, сталіцу Венгрыі, і рухаліся да Вены, каб ужо далей як бы працягваць свае заваёвы. І ў гэтай сітуацыі кароль Ян Сабескі вырашыў прыйсці на дапамогу аўстрыйцам, і у такой вырашальнай бітве пад Венай асманаў разграмілі, і па выніку гэта стала такім рашучым пераломам у мусульманскай агрэсіі, у заваёўніцкіх планах асманскіх імператараў, султанаў. Вось, і па выніку турэцкае войска было разгромленае. Ну і, дарэчы, лічыцца, што вось фактычна сама эта бітва стала падставай для таго, каб кава потрапіла ў Еўропу, паколькі у лагеры асманскага войска пераможцы знайшлі прылады для вырабу кавы і вырашылі гэтым скарыстацца. У Вене была адкрыта першая кавярня, і ўжо, думаю, надалей многія з вас сталі аматарамі гэтага напою. Як бы безумоўна, што гэта перамога стала такім важным сімвалічным момантам, якое ушаноўвалася ў гістарычнай памяці многіх народаў. Напрыклад, у галоўным кафедральным саборы Вены быў узведзены велічны алтар у гонар пераможцаў. Так, вось вы можете ўбачыць яго тут справа на здымку, але бачым, што здымак чорна-белы. Сам проста сабор Штэфансдом, ён моцна пацярпеў падчас бамбёжак у другой сусветнай вайне, і у тым ліку цалкам быў знішчаны вось гэты алтар ад бомбы, якая ў яго патрапіла. І, на жаль, ужо пры рэканструкцыі гэты алтар не быў адноўлены. То есть мы зараз можам убачыць яго толькі на здымках. Але тым не менш, сама эта памяць пра бітву пад Венай працягвалася і на нашых землях, і галоўнымі такімі прамотарамі яе сталі радзівілы. І тут такая зноў жа гісторыя, што радзівілы былі пародненымі з родам Сабескіх, і калі той род згас, фактычна да іх перайшла галоўная рэзідэнцыя Сабескіх у мястэчку, такім маленькім гарадку Жовква. Гэта зараз пад Львовам, тэрыторыя ўкраіны, і яны адтуль вывезлі усе такія рэгаліі Сабескіх. Ну, першую чаргу, конечно, мова ідзе пра караля Яна Сабескага, і захоўвалі іх тады ў сваёй скарбніцы у Нясвіжы. І там былі цікавыя рэчы. Вось тут на здымках якраз дэманструецца дары, якія рымскі папа пераслаў каралю Яну Сабескаму, у знак такой удзячнасці за перамогу над мусульманскім войскам. Так? То есть як бы тое, што ён абараніў хрысціянскую Еўропу. І это такі цырыманіяльны меч, мантыя і такая
Шляпа, да? Ну, вядома, што радзівілы вельмі ганарыліся, што ў іх знаходзіцца вось гэтыя рэліквіі. Вось той же самы Уліслаў Сыракомля, які працаваў у Нясвіжы сакратаром у радзівілаў, які працаваў з іх архівам. Ён апісвае, што такія урачыстыя святы ці, напрыклад, калі Нясвіж наведвалі важныя асобы, то гэтыя рэгаліі Яна Сабескага, ну, так, ну, дэманстраваліся так гасцям ці нават часам усім ахвотным, так, то есть вось такое вялікае значэнне надавалася вось гэтым рэгаліям. Ну, але зноў жа гэтыя рэчы былі вывезеныя ў Расію пасля разрабавання Нясвіжскага замка, і па умове рыжскай мірнай дамовы было падпісана адмысловае пагадненне пра тое, што савецкая Расія вяртае культурна-гістарычныя каштоўнасці ўжо Польшчы, і якраз гэтыя рэчы сабескіх, якія былі ў калекцыі радзівілаў, былі перададзеныя Польшай, і зараз яны знаходзяцца ў Вавельскім замку ў Кракаве, так? Але доўгі час, то есть некалькі стагоддзяў яны знаходзіліся ў Нясвіжы. Ну, яшчэ адна такая гістарычная сувязь. Ну тут яшчэ мы ўжо пераходзім ужо ў эпоху асветніцтва, калі Рэч Паспалітая ўжо знаходзіцца ў глыбокім крызісе, пастае пытанне, што рабіць з гэтай дзяржавай. І у расійскую імперыю прыязджае аўстрыйскі імператар Іосіф, і ў горадзе Магілёве ён сустракаецца з імператрыцай Кацярынай II. Вось, уласна, на тым будынку, дзе адбывалася гэта сустрэча, зараз усталяваная памятная шыльда, справа бачым яе на слайдзе. Так. І паміж сабою два імператары перамаўляліся пра тое, што рабіць з Рэчы Паспалітай. Ну, прычым сама Кацярына доўгі час супраціўлялася ідэі пра падзел, паколькі лічыла, што лепш кіраваць праз нейкіх сваіх там фаварытаў, кшталту караля Станіслава Аўгуста Панятоўскага, і такім чынам цалкам кантраляваць гэты край. Ну, але ўрэшце перамагла такая версія імператара Іосіфа, Рэч Паспалітую падзялілі. Ну і таксама такім сімвалам вось гэтай сустрэчы і такіх гістарычных рашэнняў, якія былі прынятыя ў Магілёве, стала тое, што аўстрыйскі імператар прыняў удзел у закладцы новага кафедральнага праваслаўнага сабора, які быў узведзены ў Магілёве. Ну і можете здагадацца, што гэты сабор быў названы ў гонар святога Іосіфа, ну, то бок апекуна аўстрыйскага імператара. І фактычна гэты сабор, злева бачым яго на здымку, быў такім цэнтральным месцам спраўлення культу праваслаўных у Магілёве, але ўжо быў знішчаны ў савецкія часы, як і многія рэлігійныя будынкі. Ну, некаторыя рэчы, іконы адтуль яшчэ можна знайсці ў Магілёўскім абласным музеі, але, канешне, шкада, што вось гэта такі помнік эпохі класіцызму быў знішчаны.
Ну, вот тут я не вынес на асобны сайт, але дадам, што можна яшчэ згадаць такія сувязі, што многія езуіты вымушаныя былі пакінуць заходнюю Еўропу, паколькі ордэн езуітаў быў забаронены, перабраліся на тэрыторыю расійскай імперыі і на некаторы час вось полацкі езуіцкі калегіум стаў такім цэнтрам езуіцкай актыўнасці ў свеце і адным з такіх выбітных постацей, які шмат у чым спрычыніўся да разбудовы полацкага калегіума, стаў генерал ордэна езуітаў Габрыэль Грубер. Вот лічыцца, што ён там стварыў такі унікальны феномен, як механічную галаву, яка адказвала на пытанні, перабудаваў у комплекс езуітаў. Зараз, напрыклад, гэты будынак знаходзіцца ва ўласнасці Полацкага дзяржаўнага універсітэту, дзе я працую. Там у памяць Грубера усталявана мемарыяльная доска. Пры жаданні вы можаце наведаць будынак і сустрэцца з механічнай галавою, калі замовіце турыстычныя паслугі. Вось, але як бы Грубер сам паходзіў з Вены, то бок быў аўстрыйцам па паходжанню. Вось, і ўжо ў 19 стагоддзі сама па сабе Вена паступае ў новую эпоху. Горад вельмі моцна перабудоўваецца у такім стылі эклектыкі, гістарыцызму з выкарыстаннем розных стылістык, розных эпох. Можам згадаць, што у гэты час пабудаваны быў на Рынгштрасе вось такой ключавой вуліцы, якая ахоплівала гістарычны цэнтр Вены, і Венскі універсітэт, дзе вучыўся Іван Лускевіч. Вось таксама у гэты час, ужо напрыканцы 19 стагоддзя, ўжо Вена становіцца цэнтрам развіцця руху мадэрн. Паяўляюцца новыя мастакі, якія пачынаюць патрабаваць перагляду ўжо такіх канвенцый агульнапрынятых правіл у мастацтве, ствараць мастацтва новай эпохі. Яны адкалоліся ўжо ад такой кансерватыўнай акадэміі, стварылі сваё новае таварыства, якое атрымала назву «Сесесія», пабудавалі будынак адмысловы для ажыццяўлення ўласных выстаў. Вось, уласна, злева на сайце вы яго можаце ўбачыць, паколькі гэты будынак захаваўся, ён і зараз выкарыстоўваецца для такіх часовых выстаў сучасных мастакоў. Вот. І у свой час у 1907 годзе там праводзілася выстава таварыства польскіх мастакоў з Кракава. Таварыства называлася «Штука», мастацтва. Так склалася, што якраз у гэты час дадзенае таварыства узначальваў вядомы мастак паходжаннем з Ашмяшчыны Фердынанд Рушчіц. І на гэтай выставе, у тым ліку, ён дэманстраваў і свае знакамітыя творы. Вось «Зямля». Я думаю, што это, напэўна, самы знакаміты яго голым твор, зараз знаходзіцца ў Нацыянальным музеі ў Варшаве. І для касцёла, які мы з вами ўжо зараз можам убачыць у калекцыі мінскага нацыянальнага мастацкага музея. Вот. Цікавая рэч, што адзін з тых твораў, які Рушчіц тады паказваў у 1907 годзе ў Вене, літаральна недаўна, тыдзень таму назад, прадаваўся на аўкцыёне. Вось.
Там зноў жа выяўлена яго родныя мясціны Богданова, такое "Бладе сонце", "Бледное сонца" называецца твор, і быў прададзены за 350 000 злотых на аўкцыёне. Гэта недзе каля 80 000 еўра. Так, ну, зноў жа, вся эта прыгожая эпоха росквіту культуры, мастацтва, калі Вена была адной з сусветных такіх сталіц, паступова завяршаецца. Завяршаецца эпоха так пасядзелак у кавярнях, так, дзе збіраюцца інтэлектуалы. І, конечно, такі смяротны ўдар наносіць Першая сусветная вайна. Потым як бы памятаем, што далей нас чакае такі цяжкі лёс міжваеннай Аўстрыйскай рэспублікі, якая была анексіравана нацысцкай Германіяй. І гэта, конечно, таксама было трагедыяй для мясцовых габрэяў, якія былі дэпартаваныя, і многія з іх, дарэчы, былі вывезены якраз на тэрыторыі Беларусі і вось патрапілі часткова ў мінскае гета, часткова адразу іх накіроўвалі ў лагер Трасцянец пад Мінскам, дзе вось у такім урочышчы благаўшчынна іх масава расстрэльвалі. Конечно, такая была вялікая трагедыя. То есть і вось, напрыклад, у цэнтры Вены, дзе знаходзілася гістарычная сінагога, такі гістарычны такі раён, габрэйскі раён Вены, быў пабудаваны мемарыял у памяць пра габрэяў, якія былі знішчаны падчас Халакосту. І можете звярнуць увагу, што па ўскрайку мемарыяла прыведзены месцы, дзе аўстрыйскіх габрэяў расстрэльвалі, у тым ліку тут прыведзеныя і назвы Трасцянца і Мінска. І справа гэта карціна, по-моему, Фріц Хартвік, вот забыўся прозвішча мастака. Таксама ён быў вывезены ў Трасцянец і там загінуў. Але калі мы звернемся да культурнага ландшафту Вены, то бачым, што тут не толькі сумныя гісторыі. Вось, напрыклад, у Альберціне, это адзін з такіх найлепшых мастацкіх музеяў Вены, можна знайсці і сляды творчасці ўжо беларускіх габрэяў, якія пакінулі нашу краіну, але зрабілі сабе сусветную мастацкую славу. І там экспануецца і творы Марка Шагала. Зноў жа на слайдзе злева бачыце, што і тут улюбёныя шагалоўскія матывы з яго родным Віцебскам, да. Таксама дэманструюць і адзін з твораў Хаіма Суціна, вось такі мёртвы фазан ляжыць. Правда, Суціна чамусьці яны пішуць, што ён з Літвы паходзіць, яшчэ да часу. Не даходзяць мае рукі, каб разабрацца з гэтым пытаннем. Вось. І тут яшчэ таксама хачу прадэманстраваць вам ужо на такім апошнім слайдзе
Вось здымкі, якія я зрабіў падчас апошняга свайго візіту ў Вену, гэта ўжо ў кастрычніку 21 года, калі змог ужо прарвацца праз гэтыя ковідныя абмежаванні. І, напрыклад, у Альберціне зараз адбываецца часовая выстава Амедея Мадзільяні. У сваёй лекцыі пра Парыж я распавядаў пра тое, што ён быў добрым сябрам Хаіма Суціна, ну, я гулам лічыў яго як бы адным з лепшых мастакоў сучаснасці. І як вядома, што Мадзільяні некалькі разоў маляваў Суціна, і вось на гэтай выставе у Вене якраз дэманструецца адзін з гэтых партрэтаў. Вось на здымку, я думаю, вы яго можете убачыць, так? То есть я ўжо зрабіў тут, каб паказаць, ну, што там наколькі шмат публікі і якую цікавасць у тым ліку выклікае гэты партрэт. І вот яшчэ адна часовая выстава, якая вот час адбываецца ў Вене, аўстрыйскага скульптара Юзефа Пельхофера, такі ўжо мастак, які працаваў і ў стылі кубізму, такого скульптурнага абстракцыянізму. І вось што цікава, вот, што ён сваю такую мастацкую адукацыю ён атрымаў найперш у Парыжы пасля другой сусветнай вайны, дзе яго настаўнікам быў Восіп Саткін. Так? Мы памятаем, што гэты скульптар паходзіў з Віцебску, вучыўся ў адной гімназіі з Шагалам. Вось, і я вам рэкамендаваў падчас вандроўкі па Парыжу зазірнуць у студыю Саткіна, дзе створаны цудоўны музей. Ну, вось і бачым, што і вось яго творчасць мела адбітак у тым ліку і на аўстрыйскай скульптуры, але вот у дадзеным выпадку вось на слайдзе на здымку справа якраз дэманструецца скульптура Восіпа Саткіна, ну, зробленая такім кубістычным ключы, і якая знаходзіцца ў калекцыі аўстрыйскага музея сучаснага мастацтва, ну, які называецца МОМАК. Так? То бок бачым, што творчасць мастакоў родам з Беларусі, яна, конечно, карыстаецца попытам. Вось. І, безумоўна, няма тут і асабліва сэнсу агітаваць ехаць у Вену, паколькі горад такі, ну, карыстаецца безумоўным попытам. Была б магчымасць, все мы з радасцю яго б наведалі. І, конечно, вот я тут просто азначыў на апошнім слайдзе, вот якія такі нейкія прынцыповыя выставы, якія адбываюцца зараз. Гэта выстава Амедея Мадзільяні. Дарэчы, яна трошку змяніла канцэпт, паколькі тут я яшчэ пісаў пра тое, што думалі пачаткова зрабіць выставу як пра дыялог о творчасці Мадзільяні і Пікасо, але ўжо ў выніковай версіі яна сканцэнтраваная выключна на творчасці Амедея Мадзільяні. Зараз у Бельведэры ідзе выстава эпоха Дюрера, і у музеі гісторыі мастацтваў зараз ідзе выстава жанчыны Тысяна. То бок вельмі шмат чаго цікавага там адбываецца. Ну, але, конечно, мы жывём у зусім такую нестабільную эпоху. І вось літаральна нядаўна аўстрыйскія музеі былі зноў зачыненыя з-за ковідных абмежаванняў. І вот гэта ўсё, конечно, сумна, так? Тое, што адбываецца з сусветнай культурай, з тым, што для нас межы застаюцца зачыненымі. Ну, але я спадзяюся, што я вот хоць неяк змог вам крыху наблізіць гэту культуру і расказаць пра тое, што нас яднае. І будзем спадзявацца, што часы зменяцца, і мы з вами можам все-таки наведаць Вену і прайсціся там, у тым ліку па
беларускіх слядах. Ну, на гэтым я хацеў тады ўжо сённяшнюю лекцыю завяршыць. Анансую тое, што застаецца апошняя лекцыя праз тыдзень і будзе прысвечаная Санкт-Петербургу. Вот. А зараз, калі у вас ёсць нейкія пытанні да мяне, то бок, калі маеце, можа быць, нейкія заўвагі, удакладненні ці нейкія пытанні, то, калі ласка, у вас ёсць магчымасць зараз іх выказаць. Ну, давай, скажыце што-небудзь, каб была хоць нейкая зваротная сувязь. Ну, вось тут Ірына выказвае падзяку. Ад пана Скіргайлы ёсць пытанне, так? Так. Ці можа пан нагадаць пра пакрэўленасць паміж Габсбургамі і нашымі князямі, бо нашыя монархісты, сцвярджаўшы, нібы Габсбургі паходзяць нават ад гадамінавага роду. Ці маюць яны рацыю? Ці гэтая сукрэўленасць яна позшаю? Ну, За тым, што гэтыя монархісты, яны нават там сабе прыгледзелі сярод сучасных Габсбургаў госці за тутэйшага вялікага князя. Вось, але для іхнай схісянутасці на фундаментальным каталіцызму я спыніў з імі супрацу, а яна з мною. Вось, але ўсё адно гэтае пытанне рукі. Добра. Ну, калі казаць пра дынастычныя сувязі, то, шчыра кажучы, я не маю звестак пра тое, што Габсбургі пакрыўлены яшчэ з родам Гедзіміныча, то есть тое, што я ведаю, гэта толькі пазнейшыя нейкія сувязі, і гэта ўжо мова ідзе пра Ягеллоновічаў, так? То есть, я ўжо магу толькі нагадаць тады, што гэта ў першую чаргу якраз тое, што з аднаго боку нашы каралі бралі жонак з роду Габсбургаў, так? То бок это, безумоўна, Эльжбета Радзівіл, якая дала нараджэнне 4 каралям. Безумоўна, варта згадаць пра шлюбныя стасункі Жгемонта Аўгуста, і тое, што зваротны бок гэта шлюб Фердынанда і Ганны Ягеллончыка, да якога таксама які меў працяг, так, якая нарадзіла там далейшых спадчыннікаў трону Габсбургаў, так? То есть это, в прынцыпе, такія былі досыць устойлівыя шлюбныя сувязі на той момант. Наколькі гэта ўсё рэлевантна? Я думаю, што ў любым выпадку мова ідзе пра такі нейкі сімвалічны выбар, так? То есть таму што так ці інакш дынастыя, якая перадавалася па крыві, у нас спынілася фактычна з апошнім Ягеллонам, так? То есть тое, што было далей, гэта выбарныя каралі, і яны часова выбраныя вялікія князі, так? І
тут ужо паўстае сапраўды пытанне выбару, і мы можам толькі апеляваць да таго, што Габсбургі, конечно, могуць прэтэндаваць на нейкае такое монаршую легітымнасць на наших тэрыторыях. Безумоўна, для этого ёсць неабходны такі патэнцыял. Але скажу яшчэ тое, што вось чым вылучаецца гэта дынастыя апроч свайго там ультракаталіцызму, хаця мне падаецца, што ўжо у 21 стагоддзі гэта ўжо ну, можа не так яскрава вылучаецца. Але ну, напрыклад, тое, што Габсбургі заўжды вельмі талерантна ставіліся да тых народаў і да тых культур, якія знаходзіліся пад іх панаваннем, імкнуліся да іх развіцця. Ну, вось нават у 19 стагоддзі, калі вот пад Габсбургамі была такая шматэтнічная імперыя, то, напрыклад, это было абавязкам для імператараў ведаць мовы сваіх народаў. У тым ліку імператары мусілі размаўляць заўжды, калі яны прыязджаюць у нейкае месца адведваць, то яны мусілі размаўляць на мове тых людзей, якія з'яўляюцца іх падданымі. У тым ліку ведалі і украінскую мову, тому што некаторая частка украінскіх земляў была пад іх кіраваннем. Ну, таму і памятаем, што такую гісторыю з каралём Васілём Вышываным, які паходзіў зноў жа з роду Габсбургаў, і ў часы вот такой завірухі пасля рэвалюцыі, ў часы грамадзянскай вайны ён таксама неяк спрабаваў стаць такой важкай фігурай ва ўкраінскай палітыцы. І Вышываны, таму што вот арыентаваўся на этнічныя традыцыі, прынаў вышыванку, размаўляў па-ўкраінску. То есть бачым, што для Габсбургаў гэта нейкім чынам як бы не спярэчыць іх там тысячагадовай традыцыі, іх там велічы дынастыі і так далей. То есть як бы тое, што яны могуць размаўляць як бы на мове людзей, якімі накіруюць. І гэта, я думаю, таксама нейкі такі важны фактор, які ну, выклікае да іх сімпатыі з майго боку. То есть я думаю, што яны спакойна маглі б размаўляць і на беларускай мове, напрыклад. Цікава. Так. Ну і тут яшчэ тады Ірына пытаецца, якая карціна знаходзіцца на слайдзе пра Альберціну справа. Так, зараз я туды вярнуся на гэты слайд. Ну, уласна мова ідзе пра тое, што тут якраз таксама твор Марка Шагала справа, так? З букетам, ну, таму што Шагал часта выяўляў і букеты кветак, як бы і характэрная для колеравая гама. То есть это, ну, то есть там, по-моему, 4 ці 5 твораў Шагала выстаўленыя у пастаяннай экспазіцыі Альберціны. Ну і адзін твор Суціна. Хаця зноў жа Суціна, я ведаю, што дакладна, што яго творы ёсць і у калекцыі Леапольд музея. Адзінае, што як бы яны там не знаходзіцца у пастаяннай экспазіцыі. Так, яшчэ можа якія будуць пытанні? Ну, калі пытанняў няма, то тады проста анонсую ўжо апошнюю лекцыю з гэтага цыкла пра беларускі Пецярбург, таму што там насамрэч як бы
сапраўды, напэўна, найбольш шчыльныя сувязі і палітычныя, і культурныя, і будзе пра што паразмаўляць. Асноў жа памятаем, што і першыя палітычныя групоўкі беларускія там паўсталі, першыя беларускія нацыянальныя выданні там паўсталі. Упершыню бело-чырвоны белы сцяг быў створаны менавіта ў Санкт-Петербургу. Так? То есть горад такі мае важнае значэнне для паўставання незалежнай Беларусі, і пра тое, што мы там можам убачыць, пойдзе размова тады на наступнай апошняй лекцыі з гэтага цыклу. Дзякую тады ўсім за ўвагу, ну і да сустрэчы праз тыдзень. Дякую вялікі. Дякую, вялікі. Шчасліва тады вам всім.